Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, прывітанне, сябры. Ой, Буслік, ты сваім сумным вітаннем зараз сапсуеш настрой нашым гледачам. Прабачце, калі ласка, дзяўчынкі і хлопчыкі, але я нічога не магу з сабой зрабіць. Буслік, ну ніхто ж не вінаваты, што тваё падарожжа сарвалася. Ой, чаму так здарылася? Не засмучайся. У наступны раз усё атрымаецца. Не, я больш ніколі ў лес на прагулку не пайду. Буслік, не гавары так. Зараз самая спрыяльная пара. Прырода прачынаецца, птушкі спяваюць, кветкі прабіваюцца. Ай, пупышкі набухаюць. Напэўна, у мяне нешта са зрокам здарылася, калі я нічога не ўбачыў. Янка, адвядзі мяне да доктара. Добра, Буслік, складу табе кампанію. А да якога доктара ты пойдзеш? Ну, да таго, які правярае зрок. Добра, заўтра ж і пойдзем. Можа, мне выпішуць іншыя акуляры? Буслік, а паглядзі на мяне. Гляджу. Мяне добра бачыш? Ну, цудоўна, і вельмі выразна. І ўсе колеры тваёй сукенкі таксама. Угу. Значыць, з тваім зрокам усё ў парадку. А чаму тады ў лесе я нічога не ўбачыў? Не ведаю. Давай сходзім да доктара. Можа, у цябе на свежым паветры штосьці са зрокам здараецца? Ой, бедны я няшчасны Буслік. Сябра, калі ласка, толькі не плач. І так вакол столькі вады. Снег растае. А тут яшчэ ты збіраешся лужыну наплакаць. Ну, добра. Я пастараюся не ліць слёзы. Але яно само плачацца. Ой. Добры вечар. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне, дзядуля Дабрадзей. Добры вечар. О, а чаму мая кветачка Буслік нос павесіў? Ай, у малога лясная прагулка не ўдалася. Ну, а чаму? О, дзень жа такі цудоўны быў сёння. Надвор'е добрае. Што Буслік, такое? раскажы сам дзядулю. Ну. Сёння мы з хлопчыкамі пайшлі ў лес. Ага, а дарослых папярэдзілі, куды адправіліся? Вядома, Ага. мы сказалі, куды ідзём і калі вернемся. Ага. Яны і апрануліся правільна. О. Усе былі ў яркіх куртачках, у Ага. боціках, якія не прамакаюць. Мы і тэлефоны ў кішэні паклалі, і перакус узялі. Ну, малайцы, ўсё ж правільна зрабілі. Але чаму прагулка не ўдалася? Мы прайшліся па сцежках, Ага. падыхалі паветрам, Так. а потым пачалі абменьвацца ўражаннямі. Хлопчыкі столькі ўсяго заўважылі. І першацветы, і пупышкі на дрэвах, і птушак, і мурашак. А ты, Буслік? Я нічога не заўважыў, О. акрамя вялікай лужыны. Эй, ай-ёячкі. Дзядулечка, А. напэўна, у мяне штосьці са зрокам здарылася. Ну, Я заўтра Бусліка павяду вочкі правяраць. ну, схадзіць да доктара і праверыць зрок – гэта справа карысная. Але мне здаецца, што прагулка табе не ўдалася па зусім іншай прычыне. А па якой? Вось адкажы мне, Бусліка, аб чым ты думаў, калі гуляў па лесе? Ну, я думаў толькі пра тое, што забыўся аддаць Рысе скакалку, А. якую яна мне учора давала для трэніроўкі. А, ты хваляваўся, што Рысі скакалка спатрэбіцца? Так, думаў, яна будзе сваю рэч шукаць і на мяне злавацца. Але Рыся ў гэты час са мной гуляла і пра скакалку нават не ўспомніла. А я перажываў, таму вярнуўся з прагулкі і адразу вярнуўся ў броўцы яе рэч. Гэта вельмі добра, што ты адказны малы і з павагай ставішся да сваіх сяброў. Але з-за свайго хвалявання ты не мог настроіцца на прагулку. Сапраўды? Ну. Твая галава была занятая зусім іншым. Вось таму ты, Буслік, не змог заўважыць першацветы, прыгажосць дрэў, спевы птушак. Вось яно што. Ну, ты проста не змог настроіцца на вясновую прыгажосць. У цябе не атрымалася засяродзіцца на прагулцы. Вось у чым прычына. Ага. Ой, а як мне ўсё паправіць, дзядулечка? Трэба паўтарыць лясную прагулку, але ўжо адправіцца з іншым настроем. Буслік, можам пайсці заўтра ў лес разам. Галоўнае не забыцца на добры настрой і ўсю увагу накіраваць на лясную прыгажосць. Буслік, абяцаю, што ты і першацветы заўважыш, і з птушкамі паразмаўляеш. Можна і бярозавік назбіраць, а потым пачаставаць усіх у калыханцы. Ой, і бярозавік быў у лесе. А ёсць бярозавік, між іншым, это крыніца вітамінаў і для дзяцей, і для дарослых. І вясной самы час збіраць такі смачны напой. Ой, я люблю папіць смачнага бярозавіку. Ой, усё, чакаю новага ляснога падарожжа, ой, з нецярплівасцю. А зараз давайте адправімся ў падарожжа па мультыплікацыйнай краіне. А зараз, детачкі мае любыя кветачкі, час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі, а потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Цікавых падарожжаў у снах. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.